Невыкананне ўмоў захоўвання ядахімікатаў і гаруча-змазачных матэрыялаў, навядзенне належнага парадку ў месцах масавага адпачынку людзей. Рамонт дарог і многія іншыя пытанні жыццядзейнасці раёна разглядаліся на чарговай апаратнай нарадзе пад кіраўніцтвам старшыні райвыканкама Александра Цітка ў мінулы панядзелак. Усе падрабязнасці ў нашым наступным матэрыяле. Са справаздачай па выніках маніторынгу захоўвання і выкарыстання ядахімікатаў і гаруча-змазачных матэрыялаў у сельгасарганізацыях раёна перад прысутнымі выступіў першы намеснік начальніка шклоўскага РАУЗ Алексей Сысоеў. Было адзначана, што ўсяго ў раёне размешчана 11 складоў, прызначаных для захоўвання ядахімікатаў. У ходзе маніторынгу быў выяўлены шэраг недахопаў. Адсутнічае ахоўная сігналізацыя дадзеных аб'ектаў, сістэма відэаназірання. У некаторых аб'ектах нават адсутнічае асвятленне, не забяспечаны належны кантроль за захаванасцю ядахімікатаў, а будынкі, у якіх яны захоўваюцца, не адпавядаюць вызначаным патрабаванням. Александр Иванович запатрабаваў ад кіраўнікоў сельгаспрадпрыемстваў навядзення належных умоў захоўвання і парадку на дадзеных объектах. Руководитель должен понимать, что это же ответственно. Если сегодня он будет хранить ядохимикаты, они дорогостоящие, то это есть повод кому-то влезть, легкий доступ, не ограничен. И, соответственно, хозяйство понесет потери, и будет уголовное дело, будет вам работа. Так что дожимайте, пускай эти руководители делают склады, чтобы не было легкого проникновения. Если там даже не подключен на центральный пункт нашу охрану, то это должен быть там подключен такая звуковая сигнализация, РАУН, чтобы если скрывается, оно должно слышно за километры. У ходзе нарады было ўзнята пытанне па прывядзенню ў належны парадак месцаў масавага адпачынку людзей. Усяго ў раёне іх вызначана 10, і знаходзяцца яны ў вартым стане. У некаторых адсутнічаюць або знаходзяцца ў незадавальняючым стане кабінкі для пераапранання, запоўненыя урны са смеццем, адсутнічаюць інфармацыйныя таблічкі аб забароне купання, не абсталяваны стаянкі для аўтамабіляў. Кіраўнікі райінспекцыі прыродных рэсурсаў і раённага цэнтра гігіены і эпідэміялогіі подверглись резкой критике с боку старшини райвыканкама. Мы много говорим о наведении порядка, но мы же должны создавать определенные условия жителям нашим. И стоянка, и урна, чтобы человек приехал, на берегу отдыхая. Порядочный человек собрал пакет, мусор выбросить куда? Некуда. Где переодеться? Значит, в следующий понедельник докладываете по службам, что сделали. Мне нужен результат, а не констатировать факты от ваших служб. Начальник шклоўскага РАНС Віктор Крупенька адзначыў недастатковую работу назіральных камісій. Дадзенае пытанне многім ужо набіла аскому, аднак адпаведныя службы сітуацыю выпраўляць не спяшаюцца. А ад гэтага залежыць самае галоўнае – жыццё сацыяльна неабароненых жыхароў района. Службы, мы в первую очередь должны быть заинтересованы в этих комиссиях, в их работе. Но там присутствуют специалисты различных организаций, имеющих опыт и требования, соответственно, предъявляемые ими безопасности проживания. Председателем сельисполкома еще раз озвучиваю и заостряю внимание, уже повторно, о безучетице, которая существует на ваших территориях, не предоставление данных, соответственно, и о результатах работы смотровых комиссий. Таксама у ходзе апаратнай нарады кіраўнік раёна даручыў адпаведным службам правесці ацэнку працы шклоўскай філіяла аўтапарка нумар 5, паколькі у некаторых грамадзян нашага раёна маюцца скаргі па працы грамадскага транспарту. Люди записались на УЗИ, на прием к врачу, срыв автобуса, и, соответственно, люди не приехали. Никаких жалоб не поступало? Знаете, это я знаю. Потому что, я еще раз говорю, у меня такое есть метод работы с населением. Еду по дороге, поговорю, остановлюсь. Человек просится, на дороге машет рукой, я возьму его и поговорю с ним. Хотя это, во-первых, ваша обязанность встречаться с населением по направлениям. Если вы отвечаете за подвоз населения в город, значит вы должны знать проблемы. И вот здесь на аппаратном озвучивать, наперед шагать. А я, уезжая, вижу проблемы. Надо сказать спасибо, что они такие терпеливые. Приезжаешь, дороги нет, павильона остановочного нет, освещения нет, перебои с водой.
Звярнуў увагу старшыня райвыканкама на якаснае выкананне заданняў па збору другасных матэрыяльных рэсурсаў. Некаторыя арганізацыі раёна вельмі павольнымі тэмпамі выконваюць даведзеныя ім паказчыкі, а некаторыя і зусім не прыступалі. А ў сельскіх населеных пунктах маецца столькі звалак бытавога смецця, што даведзены план па зборы другаснай сыравіны можна, як гаворыцца, выканаць з лішкам. Асобна Александр Иванович спыніўся на пытанні абкосу пустазелля ў горадзе. З усталяваннем цёплага надвор'я трава пачынае расці вельмі хуткімі тэмпамі, таму супрацоўнікі жылкамгаса, а таксама арганізацыі раёна не павінны зацягваць і абкошваць свае тэрыторыі своечасова. Уважаемые, возьмитесь за подкоску. Организации на закрепленных территориях и подожмите. Потому что вы же гляньте, чем выше трава, тем хуже косить. И уже скашиваете и находите себе вторую работу. Это гребать и вывозить. А если мы будем своевременно подкашивать, то мелкая трава, она пойдет как органика. Она будет перегнивать. А если большая трава, тяжелее косить. Производительность снижается. И еще дополнительная работа сгребать траву. И вывозить, уважаемые коллеги. Раскрытыкаваў на апаратнай нарадзе старшыня райвыканкама і працу дворніка ў горадзе. Часцяком яны не спраўляюцца са сваімі непасрэднымі абавязкамі па ўборцы замацаваных за імі тэрыторый і двароў, а таксама своечасовай ачыстцы скрыняў ад смецця, асабліва ў месцах масавага знаходжання людзей. Праехаўшы раніцай па горадзе, наша здымачная група сустрэлася з прыкладамі невыхаванасці і саміх жыхароў, якія выкідваюць смецце побач з пустой урнай. У чарговы раз пераконваемся, чыста не там, дзе прыбіраюць, а там, дзе не смецяць. Аднак гэта жыццёвая мудрасць, на жаль, спасцігла не ўсіх.